Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Прывітанне, сябры! З вами 13-й выпуск падкаста Радыё Радекс. І гэты выпуск вельмі важны для мяне, таму што ён фактычна юбілейны, бо падкасты Радыё Радекс стартавалі год таму. 6 ліпеня 2019 выйшаў першы нумар падкаста, які называўся «Ці патрэбная нам рэвалюцыя». Я вельмі рады, што гэты праект не толькі працягнуў ужо цэлы год, з якога большую частку ён выходзіць рэгулярна па 10-х чыслах, але і карыстаецца вашым попытам і на сённяшні дзень з'яўляецца адным з самых папулярных беларускамоўных падкастаў у інтэрнэце. І сёння я працягну тэму палітычнай адукацыі і разбору палітычных ідэалогій. І сёння мы разгледзім такую палітычную ідэалогію, як камунізм. Камунізм сярод людзей, якія цікавяцца палітыкай у Беларусі ці займаюцца палітычным актывізмам, мае невымерна страшную і негатыўную канатацыю. Гэтае слова часта ўжываецца як абразлівае слова, калі беларускія апазіцыянеры з кімсьці не згодныя, асабліва ў пытаннях уласнасці, то яны вельмі спяшаюцца абазваць такога чалавека камуністам. Сёння мы будзем разбірацца, адкуль узялася гэтая канатацыя, наколькі яна праўдзівая, і ці варта нам ёй следаваць. Пачнем, як звычайна, з гістарычнага экскурсу. Слова камунізм прыйшло да нас з 19 стагоддзя. Сваімі карнямі камуністычныя ідэі, гэта ідэі аб агульнасці маёмасці, аб неабходнасці калектыўнага кіравання ўсімі сферамі грамадскага жыцця, сыходзяць да ідэй асветніцтва. То бок гэта канец 16-га, пачатак 17 стагоддзя. Такія вядомыя мысляры, як Фур'е, Оуэн, Жан-Жак Руссо, Томас Мор ужо выказвалі пэўныя протакамуністычныя ідэі. І тут мы бачым, што фактычна ўсе палітычныя ідэалогіі сучаснасці, будь то камунізм, сацыялізм, кансерватызм, нацыяналізм ці нават анархізм, яны ўсе нарадзіліся як бы з аднаго гнязда. Гэта ёсць перыяд асветніцтва, калі пачала бурліць філасофская думка Еўропы, калі мыслі людзей пачалі вызваляцца ад сярэднявечных забабонаў і ад дыктату царквы. Аднак ідэі, якія сёння назвалі б камуністычнымі, таксама вельмі шырока цыркулявалі яшчэ ў перыяд сярэднявечча, проста яны не малі належнага палітычнага афармлення і палітычнай арганізацыі. І звычайна ўзнікалі не ў выглядзе менавіта палітычных канцэптаў, а ў выглядзе хрысціянскіх сектаў. Такімі былі секты анабаптыстаў, дыгераў, апостальскіх братоў і многія іншыя. Аднак жа першымі, хто аформіў камунізм у цэльную ідэалогію, выразна адасобіў яе ад іншых сацыялістычных і протасацыялістычных рухаў, былі Карл Маркс і Фрыдрых Энгельс, якія ў 1848 годзе выдалі маніфест камуністычнай партыі. Дакумент гэты вельмі важны для разумення палітычных працэсаў не толькі таго часу, але і сучаснасці. Я пакіну яго ў апісанні да падкасту, абавязкова яго прачытайце. Аднак вельмі важны момант, што слова «камуніст» не было адразу прысабечана Марксам, Энгельсам і іхнімі прыхільнікамі, як толькі яны так сябе назвалі. Не, гэта не было так. Даволі доўгі час па Еўропе і ў ЗША камуністамі называлі ўсіх радыкальных прыхільнікаў прамой дэмакратыі, саветаў і калектыўнага кіравання маёмасцю. І цікава, што слова «камуніст» замацавалася найперш за тымі, каго мы зараз называем анархістамі. То бок гэта сёння лічыцца, што чырвоны сцяг, серп і молат, Савецкі Саюз – гэта ўсё камунізм. А ў сярэдзіне і нават у другой палове 19 стагоддзя, калі мапа сацыялістычных рухаў была яшчэ зусім іншай, найбольш радыкальных, непрымірымых і рашуча настроеных прыхільнікаў анархічных ідэй безуладдзя і калектывізацыі маёмасці называлі камуністамі. І яны, як вы ўжо разумееце, мелі вельмі мала агульнага з камуністамі сённяшнімі ці нават камуністамі 20-го стагоддзя. Больш за тое, тагачасныя анархісты, прыхільнікі бездзяржаўнага камунізму,
нават вельмі часта ўжывалі чырвоны сцяг і лічылі яго проста сваім сцягам. Дарэчы, гэты ж самы момант мяне вельмі здзівіў, калі я гасціў у анархістаў у Грэцыі. Яны таксама, будучы радыкальнымі антыаўтарытарыямі, антыбальшавікамі, праціўнікамі усялякага таталітарызму, яны тым не менш выкарыстоўвалі чырвоны сцяг, таму што проста лічылі яго сваім. Аднак жа ключавым момантам, калі не толькі тэорыя, але і практыка анархізма і камунізма падзялілася, быў раскол у першым інтэрнацыянале ў 1872 годзе. Інтэрнацыянал, калі хто не ведае, гэта міжнародная арганізацыя працоўных, якая ставіла сваёй мэтай заваяванне пралетарыятам палітычнай улады і дасягнення такога грамадства, у якім працоўныя стануць уладарамі свайго ўласнага лёсу. Дык вось, у 1872 годзе Карл Маркс, карыстаючыся фіктыўнай большасцю, змог правярнуць выдаленне Міхаіла Бакуніна з інтэрнацыяналу. Міхаіл Бакунін тады быў тварам федэралісцкага, антыдзяржаўнага крыла першага інтэрнацыяналу. Ягоныя прыхільнікі называліся бакуністамі альбо федэралістамі і лічылі, што пралетарыяту не трэба аб'ядноўвацца ў адзіную вялікую іерархічную партыю, а наадварот, розныя арганізацыі працоўных мусяць захоўваць аўтаномію і дзейнічаць як федэрацыя. Таксама Бакунін быў супраць узяцця дзяржаўнай улады пралетарыятам. Наадварот, ён казаў аб тым, што дзяржаўны апарат трэба разбурыць. А калі гэтага не зрабіць, калі партыя, іерархічна арганізаваная партыя пралетарыяту захопіць дзяржаўную ўладу, то гэта не прывядзе ні да чаго, акрамя толькі новай дыктатуры. Як бачым, ягоныя словы аказаліся абсалютна прароцкімі. Выдаленне Бакуніна з інтэрнацыяналу не прынесло Марксу перамогі, і ўжо праз 4 гады першы інтэрнацыянал спыніў сваё існаванне. Яшчэ прыкладна 30 год спатрэбілася для таго, каб камунізм і марксізм-ленінізм пачалі разглядацца як таждественныя, аднолькавыя рэчы. І пасля гэтага між анархістамі і камуністамі толькі паглыбляўся раскол. Даходзіла ажна да прамых вайсковых сутыкненняў, бо пры дэклараванні аднолькавай палітычнай мэты, фінальнай палітычнай мэты, пабудовы бескласавага грамадства, марксісты-леніністы і анархісты, тым не менш, лічаць, што да яе трэба ісці абсалютна рознымі сродкамі. І вось гэтая рознасць сродкаў прыводзіла да абсалютнай рознасці і ў тактыцы, і ў палітычнай рыторыцы, і проста ў маральна-этычных нормах, у стаўленні да чалавечага жыцця, бо мы не прыгадаем, конечно, ніводнага генацыду ці масавых палітычных рэпрэсій, якія б чынілі супраць сваіх ворагаў анархісты. Але гэта асобная тэма. На сённяшні дзень сутнасць камунізму як ідэалогіі складаецца ў наступным. Чалавецтва падзеленае на два непрымірымыя класы. Гэта клас працоўных пралетарыяту, якія не маюць нічога ні ўласнасці, ні палітычнай улады, і клас прыгнятальнікаў, буржуазіі. Пралетарыят – гэта самая перадавая і прагрэсіўная частка працоўнага насельніцтва. І ўвіду сваей гэтай прагрэсіўнасці яна мусіць стварыць палітычную партыю з свайго найлепшага, найбольш ідэйнага авангарду, якая павядзе за сабой усіх астатніх працоўных, заваюе палітычную ўладу, то бок захопіць увесь дзяржаўны апарат і скарыстае гэты дзяржаўны апарат найперш для таго, каб падавіць контррэвалюцыю, правесці рэпрэсіі супраць буржуазіі, якая будзе супраціўляцца, вядома, рэвалюцыі, якая будзе старацца вярнуць стары лад. І пасля гэтага дзяржаўны апарат пачне сам па сабе пакрысе адміраць. Бо дыктатура пралетарыята – гэта такі прамежкавы стан між капіталізмам і камунізмам. Яна уладкаваная так, што гэта хоць і дыктатура, але вельмі-вельмі дэмакратычная, бо кіруеш дзяржавай найбольш прагрэсіўны і перадавы слой насельніцтва – пралетарыят. Ідэалогія і практыка камунізма таксама мае на ўвазе аддзяржаўленне усёй эканомікі, асабліва прамысловасці, аховы здароўя, адукацыі і увогуле ўсіх сфер жыцця. І гэта разглядаецца як акт дэмакратыі. Чаму? Таму што дзяржава, як ужо сказалася раней, належыць пралетарыям, самаму перадавому класу, які ведае, як павесці ўсіх да бескласавага стану. Можа пралетарыят памыляцца? Безумоўна не, бо ён узброены самай правільнай і адзінавернай палітычнай ідэалогіяй. Чым з'яўляецца партыя? Партыя – гэта авангард пралетарыяту, які мусіць ажыццяўляць палітычнае кіраўніцтва гэтым пралетарыятам. Таксама камунізм мае на ўвазе вельмі шырокае
у жыццё гвалту для дасягнення палітычных мэтаў, падаўлення супраціву буржуазіі, старых класаў і усялякіх там несвядомых класаў, якія не ўспрынялі ў належнай якасці ідэалогію марксізму-ленінізму і таму яшчэ супраціўляюцца ягонаму палітычнаму кіраўніцтву. Да такавых марксізм-ленінізм заўсёды адносіў так званую дробную буржуазію, то бок гэта такі клас людзей, які маюць свае сродкі вытворчасці, працуе на іх самастойна і таму як бы вагаецца між бокам рэвалюцыянераў і бокам прыгнятальнікаў. Часам можа прымыкаць да адних і да другіх. Цікава, што ў выпадку расійскай рэвалюцыі да дробнай буржуазіі, то бок да патэнцыйных ворагаў, камуністы, бальшавікі запісалі практычна ўсіх сялян, якіх было на той момент 80% у расійскай імперыі. Таму не дзіва, што яны без ваганняў ужывалі супраць гэтых сялян узброеную сілу, бо успрымалі іх як бы ашмёткі старога ладу, якія цягнуць краіну і ўсё грамадства ў мінулае. Дарэчы, гэтым таксама тлумачыцца асаблівая ненавісць бальшавікоў да анархістаў, бо паколькі большая частка анархістаў былі з сялян і мелі сярод сялян найбольшы адсотак падтрымкі, узгадаем тую ж Махноўшчыну, то яны ўспрымаліся і заўсёды клейміліся камуністамі як мелкабуржуазны рух. І нават я, калі яшчэ пачынаў свой шлях анархіста, стасаваўся ў інтэрнэце з людзьмі розных левых поглядаў і у тым ліку з камуністамі. І вось кожны раз, калі я з імі спрачаўся, я здзіўляўся, чаму яны называюць анархістаў мелкабуржуазнымі, дробнабуржуазнымі, бо анархісты яны ж таксама супраць буржуазіі, супраць капіталізма. Аднак потым зразумеў, што буржуазіяй называюць камуністы прыкладна ўсіх, хто не пралетарыят. Па задумцы камуністаў, пасля перыяда дыктатуры пралетарыята, пад кіраўніцтвам камуністычнай партыі дзяржава мусіць пакрыся аддаваць свае кіроўныя функцыі органам прямой дэмакратыі, саветам, а таксама органам працоўнага кіравання на фабрыках і заводах. Як бачым, ні ў адным выпадку, калі б камуністы прыходзілі да ўлады, гэтага адмірання не адбылося. Чаму, аб гэтым мы пагаворым крыху пазней. А зараз аб плюсах і мінусах камунізма. Пачнем з плюсаў. Усё ж такі камунізм мае вялізны плюс у тым, што гэта гуманістычная ідэя. Яна сыходзіць з таго, што чалавек па сваёй прыродзе, ён добры, што ён у прынцыпе здольны на жыццё ў неіерархічным, бяскласавым грамадстве, у якім няма правадыроў і падначаленых, няма гаспод і няма рабоў. І гэта насамрэч вельмі добра, бо ў гэтым плане камунізм, прынамсі на тэарэтычным узроўні, я зараз не беру практыку, ён супрацьстаіць кансерватыўным і рэакцыйным ідэалогіям, якія кажуць: не, всяк сверчок знае свой шысток, кожны у гэтым свеце мусіць прытрымлівацца свайго богам дадзенага месца і выконваць сваю наканаваную богам, лёсам, рынкам, а насамрэч проста вышэйшымі класамі ролю. І ў гэтым моманце, канешне, у камунізма і ў анархізма ёсць пэўнае ідзейнае супадзенне. Другі плюс – гэта тое, што, зноў жа на тэарэтычным узроўні, камунізм грунтуецца на ідэалах дабра і справядлівасці. То бок ён кажа аб тым, што канчатковай мэтай з'яўляецца ўсё ж такі дабрабыт абсалютнай большасці людзей. І якраз тых, якія на сёння пазбаўленыя будь-якой улады над сваімі жыццямі. Гэта пралетарыят, гэта людзі, якія не маюць нічога, што дазволіла б ім жыць самастойна. Яны маюць толькі свае рукі і свае навыкі, якія яны вымушаныя прадаваць больш багатым людзям, каб прыносіць гэтым людзям прыбытак і павялічваць іхняе багацце. І ў гэтым плане, канешне, камунізм стаіць на этычным наратыве справядлівасці, аб тым, што пераважная большасць людзей зараз пазбаўленая таго, чаго яны ў прынцыпе заслужваюць, дзякуючы самому хаця б факту свайго нараджэння, і сітуацыю трэба змяніць і перабудаваць грамадства такім чынам, каб яно адпавядала інтарэсам большасці людзей, а не меншасці, як зараз. Трэці плюс камунізма – гэта тое, што ён даў нараджэнне вельмі моцнай эканамічнай крытыцы капіталізма. І так, я зараз пра капітал Маркса. Маркс не быў вынаходнікам чагосьці абсалютна безумоўна новага, але ён вельмі граматна і актуальна на свой час перарабіў навуковую спадчыну Адама Сміта.
і вывеў закон прыбавачнага кошту, растлумачыў, якім чынам адбываецца эксплуатацыя пралетарыяту буржуазіі і падвёў навуковы грунт пад доказ таго, што эканоміку можна пабудаваць па-іншаму, калі прыбавачны кошт і прыбыткі прадпрыемстваў і ўвогуле ўсёй эканомікі будуць ісці не на раскошу адзінак, не будуць кантралявацца выключна тымі, хто багацейшы, тымі, хто валодае капіталамі, а будуць ісці на развіццё самога грамадства і тым самым паляпшаць якасць жыцця якраз такі тых, хто ўсе гэтыя багацці і стварае, то бок працоўных. І трэба сказаць, што анархісты нават дагэтуль у вялікай ступені карыстаюцца гэтай эканамічнай спадчынай марксізма, бо насамрэч, калі ўжо пэўныя законы былі вынайдзеныя, пэўныя механізмы былі аголеныя, то нічога новага ты тут асабліва не прыдумаеш. Ты толькі можаш узяць гэта і карыстаць у сваёй палітычнай працы. Зараз аб мінусах. Аднім з галоўных мінусаў камунізму і ўсіх яго разнавіднасцяў палітычных практык з'яўляецца тое, што гэтая ідэалогія прызнае і дазваляе іерархію на ўзроўні палітычнай барацьбы. То бок, хаця ў тэорыі камунізм прапагандуе тое, што мы мусім хутка жыць у свеце без іерархіі і без улады чалавека над чалавекам, у сваіх палітычных арганізацыях яны вельмі не спяшаюцца пазбаўляцца улады чалавека над чалавекам. І мы можам паглядзець, што практычна ўсе арганізацыі камуністаў, пачынаючы з самых ранніх, гэта РСДРП, і сканчаючы практычна любымі сённяшнімі групоўкамі, рухамі, сектамі, гэта арганізацыі выбудаваныя па іерархічным прынцыпу. То бок, есть начальнік, есть падначалены. Што кажа начальнік, то робяць падначаленыя. Адступлення ад гэтага прынцыпа недапушчальнае. Яны это, канешне, абгрунтоўваюць рэвалюцыйнай неабходнасцю. Тым, што партыя гэта зброя, гэта палітычнае арудзіе прыгнечанага класа, і дзейнічаць яно мусіць па армейскім прынцыпе, бо ідзе класавая вайна, і на вайне, як кажуць, не да сантыментаў, не да рассусольванняў, а трэба хутка і эфектыўна выконваць прыказы старэйшых для таго, каб перамагчы ворага. Аднак жа Бакунін яшчэ ў 19 стагоддзі вельмі верна заўважыў, што калі ты хочаш пабудаваць не іерархічнае грамадства, ты не можаш зрабіць гэта строга іерархічнымі метадамі. І гэтага не можа зрабіць іерархічная арганізацыя, бо яна непазбежна перанясе ў новае грамадства усе свае старыя звычкі і мадэлі паводзінаў. У прынцыпу так яно і адбылося. Жорстка аўтарытарная цэнтралізаваная бальшавіцкая партыя не магла пабудаваць у СССР нічога іншага, акрамя як жорстка цэнтралізаванага аўтарытарнага грамадства. І анархісты ў гэтым плане заўсёды казалі, што рэвалюцыйная арганізацыя, рэвалюцыйны рух мусяць прытрымлівацца прынцыпу адзінства мэтаў і сродкаў. І калі мы абвяшчаем тое, што мы хочам прыйсці да грамадства без улады чалавека над чалавекам, то і ў нашай рэвалюцыйнай арганізацыі мы мусім гэтай улады пазбаўляцца, наколькі толькі гэта магчыма. Другі мінус камунізма – гэта гістарычны дэтэрмінізм і дагматызм самой дактрыны марксізма-ленінізма. Як я ўжо сказаў, у сваім юнацтве я правёў вельмі шмат часу спрачаючыся з рознага тыпу марксістамі ў інтэрнэце. І што мне заўсёды ў іх здзіўляла, гэта страшны непрыкрыты дагматызм. Вось ведаеце, як прынцыповы вернік верыць у тое, што напісана ў Бібліі, і нават не імкнецца крытычна гэта асэнсоўваць, таму што то, што напісана там, гэта апрыёры праўда, і гэта не мае патрэбы ў нейкіх дадатковых доказах. Гэтаксама і ты спрачаешся з бальшавіком, кажаш яму так, так і так, а ён табе кажа: не, гэта не так, таму што Ленін напісаў па-іншаму. І вось гэтая апеляцыя да Леніна, да Маркса, якія ёсць непраракаемымі аўтарытэтамі, з якімі нельга спрачацца, у кніжках якіх маецца адказы на ўсе пытанні, гэта рэальна было і ёсць адрознай рысай пераважнай большасці марксістаў. Трэба сказаць для справядлівасці, што пасля Другой сусветнай вайны марксізм перажыў вельмі шмат трансфармацый. Гэта найперш, канешне, праз філасофію франкфуртскай школы. Гэта і такія рухі, як аўтанамісты, операісты. І на сённяшні дзень вось нейкае неаўтарытарнае, крытычнае крыло марксізму, яно, канешне, вельмі мала падобнае на той аўтарытарны камунізм, які быў на пачатку
20-го стагоддзя напрыканцы 19-го. Аднак аб гэтым мы яшчэ пару словаў напрыканцы скажам. Але ўсё ж такі артадаксальнаму марксізму і абсалютнай большасці камуністаў уласцівы гістарычны дэтэрмінізм. Яны бяруць канцэпцыю Маркса аб тым, што ёсць 4 гістарычных фармацыі. Гэта першабытна-абшчынны лад, гэта рабаўладальніцкі лад, феадальны і капіталістычны, пасля якіх гэтаксама ж непазбежна абавязкова наступіць лад сацыялістычны, а за ім і камуністычны. З гэтага выводзіць тую догму, што наступленне пралетарскай рэвалюцыі і камунізма яно так жа непазбежнае, як узыход сонца. А мы, значыцца, проста гэткія павівальныя бабкі, якія дапамагаюць гэтаму новаму грамадству нарадзіцца. І насамрэч у гэтым гістарычным дэтэрмінізме і дагматызме ключ да вельмі многіх дзеянняў бальшавікоў. Яны абгрунтоўвалі вельмі шмат са сваіх гвалтоўных дзеянняў, якія нават супярэчаць іхняй жа уласнай ідэалогіі. Напрыклад, калі бальшавікі падаўлялі забастоўкі пралетарыяту ў 20-х гадах, альбо калі ўжо ў 30-х наварочвалі такую працоўную армейскую працоўную дысцыпліну на заводах, якая не снілася самым горшым царскім фабрыкам. Яны гэта ўсё абгрунтоўвалі тым, што мы, маўляў, імкнемся да новага грамадства, Маркс прадказаў, Ленін пацвердзіў, і значыцца, ёсць гэтая непазбежнасць. А вы тут толькі блытаецеся пад нагамі. Вы сяляне, вы незгодныя пралетары, вы нейкая буржуазная інтэлігенцыя, якая тут увесь час лезе з нейкімі незразумелымі ідэямі. Вы замінаеце не толькі нам, а вы замінаеце і руху гісторыі, таму мы вас проста знішчым. І, вядома, гэты дагматызм, ён з'яўляецца перашкодай для любога крытычнага мыслення, для адэкватнага асэнсавання рэчаіснасці і для ўнутранай самакрытыкі. Трэці мінус камунізма – гэта фатальная няздольнасць рэалізаваць свой ідэал на практыцы. Як я ўжо сказаў, анархісты ад пачатку крытыкавалі камуністаў за тое, што ў іх няма адзінства мэтаў і сродкаў, што вельмі добрыя, прыгожыя, гуманныя мэты прапануюцца дасягнуць сродкамі яшчэ большага аўтарытарызму, дыктатуры і канцэнтрацыі ўлады ў руках немногіх. Такая супярэчнасць не магла не вызываць пытанняў. Па-другое, марксісты заўсёды прыдавалі недастаткова ўвагі канцэпцыі самой улады. Згодна з канцэпцыяй марксізма, у грамадстве, у грамадскіх адносінах існуе базіс і надбудова. Базіс – гэта эканамічныя адносіны. Менавіта яны спараджаюць надбудову, адносіны палітычныя. То бок палітыка – гэта канцэнтраванае выражэнне эканомікі. І перасоўванне матэрыяльных дабротаў, капіталаў у грамадстве абавязкова раней ці пазней адлюструецца на палітычным узроўні. І ў гэтай схеме первічная, канешне, эканоміка. Канешне, я не магу сказаць, што гэта канцэпцыя цалкам неправільная. Аднак такая канцэнтрацыя на эканамічным фактары прыводзіла да таго, што камуністы начыста ігнаравалі ўсе фактары ўлады, фактары псіхалогіі, як працуе ва ўзаемадзеянні культурная і палітычная сфера. І ў выніку, канешне, гублялі тую нітачку, якая магла б вывесці іх з гэтай непазбежнай дэградацыі і пераўтварэння, перараджэння ўсіх камуністычных партый у таталітарныя сістэмы. Бакунін, ізноў жа, быў у гэтым плане прарокам. Ён адразу казаў, што вазьмі самага палымянага і шчырага рэвалюцыянера і дай яму царскія паўнамоцтвы, ён праз пэўны час непазбежна пераўтварыцца ў такога ж самага дыктатара. А яшчэ важны момант, што заўсёды за кошт таго, што марксісцкае вучэнне, яно ў прынцыпе даволі такое ладнае, самадастатковае, знешне несупярэчнае. Гэта прыводзіла да таго, што камуністы заўсёды былі і вельмі часта застаюцца глухімі да любой крытыкі і былі заўсёды вельмі самаўпэўненымі. Нават у Савецкім Саюзе, хто пастарэйшы слухае мой падкаст, ён ведае, што там было папулярна такое выказванне: вучэнне Маркса правільнае, таму што яно вернае. І гэтым можна абагульніць усё стаўленне камуністаў да сваёй уласнай ідэалогіі. Яны былі глухія да крытыкі і вельмі самаўпэўненыя. Ніколі не хацелі слухаць тое, што ім кажуць нейкія там мелкабуржуазныя элементы. Ну, гэта, ў прынцыпе, ўсе акрамя іх. І ўсе гэтыя фактары ў сукупнасці, як я ўжо сказаў, прывялі да таго, што
камуністы не былі і не з'яўляюцца здольнымі рэалізаваць свой ідэал на практыцы. Я не буду 100 разоў нагадваць, вы і самі ведаеце, што практычна ўсе месцы, дзе камуністы прыходзілі да ўлады, гэта і Савецкі Саюз, і Куба, і Паўночная Карэя, яны будавалі дыктатуры, якія шматкроць горшыя былі, чым тыя дыктатуры, якія яны скідалі. Дыктатура Фідэля Кастра забіла куды больш людзей, чым дыктатура Батісты, якога яны скінулі. Камуністы ў сотні разоў пераўзышлі па колькасці рэпрэсаваных царызм і гэтак далей. І гэта прыводзіць да таго, што большасць людзей з маламальскі развітым крытычным мысленнем, яны між аўтарытарным камунізмам і звычайнай, недасканалай, несправядлівай, але ўсё ж такі ліберальнай дэмакратыі, яны, канешне ж, абяруць ліберальную дэмакратыю, бо пры ліберальнай дэмакратыі, якая б яна не была кепская, несправядлівая, усё ж такі тваё жыццё хоць нешта каштуе, і яно не будзе прынесенае ў ахвяру нейкай рэвалюцыйнай неабходнасці. Тут нават няма з чым спрачацца. Такім чынам, падыходзячы да высновы, камуністычная ідэалогія і тое, як яна перараджалася на працягу стагоддзяў, гэта вельмі каштоўны досвед не толькі для прыхільнікаў прагрэсу, для антыаўтарытарыяў, але і для ўсяго чалавецтва. Гэта выдатны прыклад таго, як не трэба рабіць, калі ты хочаш радыкальна змяніць свет у лепшы бок. Гэта выдатны прыклад апрыёры дэструктыўнай, разбуральнай ролі улады чалавека над чалавекам, бо прыклад камуністаў паказаў, што людзі, узброеныя нават самай прыгожай, добрай і гуманнай ідэалогіяй у імя найлепшых ідэалаў шчасця ўсяго чалавецтва, могуць пачаць вынішчаць мільёны іншых людзей. І ў выніку нават тыя, хто іх вынішчаў, таксама робяцца ахвярамі гэтага крыважэрнага молаху. Трагедыя камунізма і марксізма-ленінізма ў тым, што праз вось гэтае таталітарнае дзеянне камуністычных партый было дыскрэдытавана не толькі слова камунізм як такое, але і сама ідэя пабудовы бескласавага грамадства. Дагэтуль, калі я камусьці пачынаю ў Фейсбуку расказваць пра тое, што капіталізм гэта зло, што бескласавае грамадства лепей, чым класавае, што прыватная ўласнасць стала прычынай мільёнаў смерцяў і маёмасная нероўнасць па ўсім свеце толькі паглыбляецца, багацейшыя багацеюць, бяднейшыя бяднеюць. Першае, што мне кажуць, першае, чым мне тычуць, гэта Сталін, ГУЛАГ, Паўночная Карэя, хочаце зноўку як у Саўку і гэтак далей. Пры гэтым людзі, канешне, забываюцца, што першымі ахвярамі камуністаў, бальшавікоў, марксістаў, ленінцаў у краінах, дзе яны захапілі ўладу, рабіліся якраз такі анархісты, бо мы ёсць тыя, хто выступаючы за бескласавае грамадства, за грамадства без улады чалавека над чалавекам, патрабуем зрабіць і дасягнуць яго іншымі метадамі, чымсьці прапануюць бальшавікі. Таму сёння, я думаю, будзе правільна сказаць, што 99% людзей, якія называюць сябе камуністамі, гэта людзі аўтарытарных поглядаў, якія не з'яўляюцца сябрамі свабоды і прагрэсу, а часам нават з'яўляюцца нашымі правымі ворагамі. Дастаткова паглядзець, напрыклад, на камуністаў Расіі, якія, захаваўшы ярлык камуніст, з'яўляюцца самымі страшнымі рэакцыянерамі. Я хутчэй пасябрую і знайду агульную мову з прыхільнікам ліберальнай дэмакратыі, буржуазнай дэмакратыі, чымсьці з такімі камуністамі. Аднак не варта забывацца таксама і пра гэты 1%, бо, як я ўжо сказаў, тэарэтычная спадчына марксізма была моцна перапрацаваная за 20-е стагоддзе і надала нам такіх выдатных мысляроў, філосафаў, даследчыкаў, як Эрых Фром, Мішель Фуко, Тэадор Адорна, Імануэль Валерстайн і многія іншыя. Канешне, на гэтых мысляроў не варта вешаць усе крывавыя наступствы Савецкага Саюзу і Паўночнай Карэі. Але калі казаць пра постсавецкую прастору, то, канешне, у нас камуніст гэта амаль заўсёды рэакцыянер, кансерватар, ватнік. Вывучайце досвед былых пакаленняў, каб не паўтараць іхнія памылкі. Мы будуем новы свет і не можам дазволіць сябе наступаць на адныя і тыя ж граблі па шмат разоў. Верце ў чалавека, верце ў дабро, рэфлексуйце над сваімі паводзінамі і будьце асцярожнымі да любых аўтарытэтаў. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім дабра і крытычнага мыслення.